Ад рэдактара профільнай газеты да кіраўнікоў аддзяленняў на беларускай чыгунцы масавыя звальненні. У рабочым руху зачысткі на высокіх пасадах звязваюць з адмоваю начальства звальняць працаўнікоў з палітычных матываў. Гэта аб'ектыў, з вами Юлія Лабанова. Вітаю. Кампенсаваць страты ад санкцыяў. Беларусь не можа нідзе атрымаць больш крэдытаў, акрамя России. Ну, а гэта добрая подстава, каб попросить у России. Ці вылучыць Расія для Беларусі $3,5 мільярды. Дапамога ў барацьбе з каронавірусам. Мы таксама гатовыя забяспечыць вакцынамі беларусаў. Мы адабралі вакцыну ў асобную партыю вакцынаў, і мы шукаем шляхоў для таго, каб даставіць іх у Беларусь як мага хутчэй. Ці атрымаем альтэрнатыву расійскаму спутніку В і кітайскім вакцынам. Крымінальная справа супраць Андрэя Павука і суд над Вольгай Такарчук. За што ціснуць на блогераў? На ўсё грамадская супольнасць ціснуць, таму што рэжым прайграў. Гэта катастрофа для яго. Лукашенко шукае магчымасці для абыходу заходніх санкцыяў. На пашыранай нарадзе ён заявіў, што адказнасць за вырашэнне праблем, звязаных з санкцыйным ціскам, будуць несці гэтак званыя губернатары. Нязгодным з ягонай палітыкай рэкамендаваў з'язджаць у Літву і Польшчу. А для нейтралізацыі санкцыйнага ўплыву Лукашенко збіраецца папрасіць у Расіі $3,5 мільярды. Працягне Антон Каменскі. Заходнія санкцыі для Беларусі пакуль не крытычныя, але будуць узмацняцца. Таму галоўнае пытанне пашыранай нарады Лукашэнкі – як абысці санкцыйны ціск. Хотел бы поэтому услышать сегодня не столько оценки возможных последствий, это вы умеете делать, сколько предложения по минимизации их влияния и ответным мерам, которые вам было поручено подготовить. Фінансы, экспорт прадукцыі і імпорт тэхналогіяў – вось тыя сферы, па якіх могуць ударыць санкцыі. Але найбольшую занепакоенасць Менску выклікае дзярждоўг. У бліжэйшыя 2 гады Беларусі трэба выплаціць амаль $8 мільярдаў. Праз санкцыі США Менск можа сутыкнуцца з праблемамі рэфінансавання. Грошы хочуць папрасіць у Масквы. Агульная сума запытаных сродкаў $3,5 мільярды, што дазволіць кампенсаваць для рэфінансавання доўгу еўрапейскія грошы, якія выпадаюць. Беларусь не можа нідзе атрымаць больш крэдытаў, акрамя России. Ну, а гэта добрая подстава, каб попросить у России и сказать: бачыце, як вот это Захад нас душыць. У нарадзе ўдзельнічаюць міністры, кіраўнікі шэрагу дзяржпрадпрыемстваў і кіраўнікі вобласцяў. Лукашенко заявіў, што цэнтр цяжару ў рашэнні праблемаў, выкліканых санкцыямі, пакладзецца менавіта на гэтак званых губернатараў. А кіраўнікам, якія займаюць, цытата, антыдзяржаўную пазіцыю, то бок не падзяляюць поглядаў самога Лукашэнкі, ён прапанаваў эміграваць. Пожалуйста, на те вакансии поезжайте и там призывайте к санкциям. Знаете, что мы там вас не достанем, и там или 6-8 лет по новому закону вы не получите. Внутри дзяржапарата сапраўды еще так добра, як хотел бы Лукашенко. Что там есть такая схаванное оппонирование, оппозицию это тяжко назвать, но люди не во всем разделе поделяют ту линию политичную, якую сегодня проводит Александр Лукашенко. Пакуль жа Беларусь паспяхова знаходзіць лазейкі ў заходніх санкцыях. За першыя паўгода амаль у 2 разы вырас экспарт тавараў у краіны Еўразвязу. А літоўская чыгунка працягвае транспартаванне беларускіх калійных угнаенняў, хаця Беларусь калій у чорным спісе Злучаных Штатаў. Лазеек у санкцыйным рэжыме не павінна быць. Мы правяраем, ці з'яўляюцца яны. Гэта пастаянны працэс. Санкцыі мусяць быць эфектыўныя. Беларуская сітуацыя паказала, наколькі эфектыўным можа быць Еўразвяз, калі мы дзейнічаем хутка і супольна. 5-ы пакет санкцый супраць афіцыйнага Менску Еўразвяз увёў на пачатку снежня, як адказ на міграцыйны крызіс на межах Еўразвязу, арганізаваны рэжымам Лукашэнкі. Антон Каменскі, Белсат. На сённяшняй нарадзе ў Лукашэнкі не было міністра ўнутраных справаў Івана Кубракова. Сімвалізму гэтаму дадае факт, што інфармацыя ад былых сілавікоў ініцыятывы «Байпол».
Днямі яны паведамілі, што Івана Кубракова адправяць у адстаўку. Імаверна праз тое, што Кубраков выказваецца супраць планавых масавых звальненняў у шэрагах міліцыянтаў. На пасаду кіраўніка МУС маюць прызначыць ягонага цяперашняга намесніка. Афіцыйнай інфармацыі на гэты конт пакуль няма. Як мага хутчэй даставіць заходнюю вакцыну ў Беларусь. Такія словы прагучалі з вуснаў кіраўніцы Еўракамісіі падчас 6-га саміту ўсходняга партнёрства, што прайшоў у Брюсселі. Ці атрымаюць беларусы альтэрнатыву расійскім і кітайскім вакцынам, Уладзімір Старыковіч. COVID-19, карантин, пандемія, лакдаун, прышчэпкі, вакцынацыя. За апошнія 2 гады гэтыя словы грунтоўна ўвайшлі ў нашу паўсядзённасць. Падобна, што ўрады большасці краінаў свету даўно зразумелі як неабходнасць самой вакцынацыі, так і важнасць наяўнасці ў людзей выбару, якую прышчэпку рабіць, і гатовыя дапамагаць. Еўразас падзяліўся з нашымі ўсходнімі партнёрамі 13 мільёнамі дозаў вакцыны. Будзе больш. Еўракамісія падпісала пагадненне на 35 мільёнаў еўраў з польскім банкам развіцця аб павелічэнні паставак вакцын усходнім партнёрам. Мы таксама гатовыя забяспечыць вакцынамі беларусаў. Мы адабралі вакцыны ў асобную партыю вакцынаў, і мы шукаем шляхоў для таго, каб даставіць іх у Беларусь і як мага хутчэй. Але ж як даставіць беларусам бясплатныя заходнія прышчэпкі, калі на міжнародным парадку дня ў пандэміі бываюць свае паказальныя выключэнні? Гаворка аб паводзінах урадаў некаторых краінаў. Часам ад татальнага адмаўлення ці ігнаравання праблемы каронавіруса да выкарыстання пытання хваробы і вакцынацыі ў палітычных мэтах. Узяць хаця б адыёзнага бразільскага прэзідэнта Бальсанару ці больш знаёмага беларусам персонажа. Завезите Pfizer, пусть будет, Johnson Johnson, там, Moderna и прочее. Для чего? Чтобы могли они привиться, получить паспорт и ехать туда, к своим, инструкции получать, чтобы на Запад выехать. Вот для чего им надо. Відавочна, беларускі рэжым у тэме вакцынацыі лёгкіх шляхоў не шукае. На фоне ўжо неаднаразовых заяваў Еўропы аб гатоўнасці бясплатна пастаўляць прышчэпкі ў Беларусь, напярэдадні з'явілася інфармацыя, што Беларусь набыла ў Расіі новую партыю расійскай вакцыны «Спутник Ви» на $42 мільёны. Пры гэтым лукашэнкаўскія чыноўнікі блытаюцца ў сведчаннях. Так, паводле ранейшых заяваў міністра аховы здароўя Дмітрія Піневіча, кошт 2 кампанентаў «Спутник Ви» склаў $20. У той же час так званый сенатор Михаил Русы называл кошт у $40. То, что мы сейчас видим на белорусском рынке вакцин от коронавируса, можно охарактеризовать такими словами, как вакцинная дипломатия. Россия, как и другие производители вакцин, на государственном уровне предпринимает такие шаги, чтобы распространить свое влияние или захватить часть вакцинного рынка. И, в общем-то, ей это удается. Падобна, аднак, што альтэрнатыва ў беларусаў усё ж будзе. І зноў з Расіі. Стала вядома, што Міністэрства аховы здароўя выдала дазвол на ўвоз і прымянення новай інактываванай расійскай вакцыны «Кавівак», што распрацавалі ў Расійскай акадэміі навук. Больш за 300 000 дозаў ужо адпраўленыя ва ўсе вобласці Беларусі. Аб'яднанне беларускіх медыкаў «Белыя халаты» паведамляе, што «Кавівак» на гэты момант застаецца яшчэ ў 3-й фазе даследавання, і дастатковай інфармацыі аб эфектыўнасці дадзенай вакцыны няма. Гэта не адпавядае стандартам для ўкаранення прэпарату ў масавае выкарыстанне. Она еще не прошла полный цикл, положенный, так скажем, стандартно. Но думать, что будет какие-то осложнения от естественного вируса, то есть это даже не геномодифицированный, а просто инактивированный вирус. Там главное, чтобы технология нормально соблюдалась при изготовлении. Не должны бояться, что эта вакцина принесет какой-то вред нашим людям. Но можем только сожалеть, что все возможности, которые есть для того, чтобы победить эту пандемию, нашей властью не используются с политических предубеждений, так скажем. Тым часам, паводле афіцыйнай статыстыкі, за апошнія сотні ў Беларусі коронавірусам заразіліся 1596 чалавек, памерлі 16. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Лядовыя палацы і крытая лыжная траса. Таму, як будаваліся ў Беларусі спартовыя аб'екты, прысвечанае новае расследаванне пра карупцыю ў Нацыянальным алімпійскім камітэце. Альянс расследавальнікаў Беларусі супольна з кіберпартызанамі і Беларускім фондам спартовай салідарнасці прадставіў 20-хвілінны ролік.
В этом видео мы покажем вам изнанку белорусского спорта, а точнее противозаконные и совсем не спортивные увлечения тех, кто стоит во главе этой сферы. Відэа прадстаўляе доказы карупцыйных схемаў у будаўнічай галіне, да якіх датычныя высокія чыноўнікі з Нацыянальнага алімпійскага камітэту і адміністрацыя прэзідэнта. Варта паглядзець. Не мига, это же наши белорусы, правильно? Да, это они, причем очень... Скажи, пожалуйста, они не БЧБшники? Твар жаночых пратэстаў і вядомая блогерка Вольга Такарчук у судзе. Сёння прайшло першае паседжанне паводле заведзеных на жанчыну 3 крымінальных справаў. Дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак, паклёп і абраза суддзі. Працэс вядзе суддзя Заводскага району Менску Алена Капцевіч, а на блогера Андрэя Павука завялі новую крымінальную справу. Як пераследуюць за публічнае выказванне меркавання у наступным матэрыяле. У судзе Заводскога району Менску пачаўся судовы працэс над блогеркай Вольгай Такарчук. На сваім ютуб-канале яна шчыра распавядала пра паслявыбарчыя падзеі ў Беларусі і дзялілася уласным меркаваннем аб актуальным. Я увидела, какой стержень у нас, у нашего народа, у нашей страны, насколько мы сильные. Абраза суддзей, паклёп і дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Гэтыя артыкулы ставяць у віну палітзняволенай. Паводле следчага камітэту Такарчук актыўна ўдзельнічала ў маршах пратэсту. Таксама блогерку вінавацяць у тым, што ў відэароліках на Ютубе яна нібыта ганьбіць сацыяльнага педагога адной з гімназіяў Берасцейскай вобласці да абражае суддзю. Маленький смелый человечек, который, невзирая на то, что уже ездили автозаки, уже забирали, уже давали сроки, она продолжала оставаться внутри страны и разговаривать с Ютуба, там, где еще можно было разговаривать. Вольгу Такарчук трымаюць за кратамі ўжо больш за паўгода. Дома яе чакаюць 2 непаўналетніх дзяцей. Падтрымаць Вольгу ў такі цяжкі час вырашылі беларускія журналісты і блогеры. Это нужно быть абсолютным трусом, чтобы мать 2 детей судить по абсолютно выдуманным статьям. То есть ее просто незаконно удерживают, точно так же, как и всех заключенных по политическим делам. Желаю Ольге сил, стойкости и верим, что все это скоро закончится. Правда за нами, мы всегда говорим правду, мы пишем правду и, надеюсь, скоро вернемся домой. Тым часам стала вядома, што прокуратура Беларусі распачала крымінальную справу супраць блогера Андрэя Павука. Яго абвінавачваюць у публічнай абразе работніка прокуратуры. Нагодаю палічылі відэаролік блогера на ютуб-канале. Так на всіх зараз, на всю грамадская супольнасць ціснуць, тому што рэжым прайграў. Гэта катастрофа для яго. Все, у яго больш метадаў няма. Это ведаеце, як п'яны сусед, якому не даюць пахмеліцца. Ён бере ружо і всех там у двары шантажуе. Заўтра агучыць прысуд яшчэ аднаму вядомаму беларускаму блогеру і грамадскаму дзеячу Эдуарду Пальчысу. Яго судзяць паводле 4 артыкулаў. Агульны тэрмін у гэтых справах каля 20 гадоў. Нет никакой причины назначать такие жестокие наказания, кроме как желание утвердить и упрочить свою политическую власть. Это не рассуждения из области права, это абсолютно политически мотивированные дела. Апошнім часам беларускае правасуддзе сапраўды шакуе судовымі тэрмінамі. 18 гадоў Сергею Ціхановскаму, 16 Дмітрыю Папову і Артёму Сакаву, 15 гадоў Ігару Лосіку. Наста Печанькова, Белсат. І ў працяг тэмы. На волю пасля другога адміністратыўнага арышту не выйшаў заснавальнік крамы «Сімвал Бівай» Павел Белавус. Заўтра над ім адбудзецца чарговы суд. Прычыну новага затрымання не паведамляюць. А тым часам беларусы Вільні працягваюць акцыі супраць прадпрыемстваў, якія супрацоўнічаюць з рэжымам Лукашэнкі. Сёння нашыя суайчыннікі выйшлі да офісу Яра Літува, каб выказаць свой пратэст таму, што нарвежская кампанія працягвае супрацу са злачынным рэжымам. Яра – это один из последних кошельков в Беларуси, который делает свой бизнес на крови, не считаясь ни с чем. Несмотря на то, что госпожа Тихановская встречалась с руководством Яра, с представителями компании, и они обещали пересмотреть вопрос сотрудничества с Беларусью, продолжается и спонсируется режим.
Мы хотим показать Яре, офису здесь, что они не думали о том, что очень легко нарушать свои слова. Яра действительно поддерживает, очень яро поддерживает режим диктатора нашего, закупки в Белорусскали. И мы хотели бы, чтобы они остановили это все наконец. Ну да, конечно, надо режиму немножко урезать кислород. Вся Европа так решила, что не надо ему ничего давать, пусть перевоспитывается. Амаль на 10% на лета павялічыцца бюджэт айчыннага фонду сацыяльнай абароны насельніцтва, таго самага, з якога дзяржава выдаткоўвае сродкі на працоўныя пенсіі. Пачне дзейнічаць і добраахвотная сістэма дадатковых накапляльных узносаў для тых, хто хоча мець большую пенсію. Ці вырашаць гэтыя захады праблемы пенсійнай сістэмы, даведвалася Юлія Цяльпук. Татьяна Зялко пайшла на пенсію ў 1994 годзе, калі Александр Лукашенко распачынаў кар'еру. Памер ейнай пенсіі заўжды залежаў толькі ад ягоных рашэнняў. Утерян институтский стаж, а он и не входит сейчас. Потом то, что я в Германии не работала, а должно было войти, потому что как жена военнослужащего оно шло. Дважды в декретном, считайте. Один раз в Германии, второй раз здесь. Тоже не вошло. Праз адсутнасць некаторых даведак з іншых краінаў пражывання залічылі жанчыне толькі 15 з 25 гадоў працоўнага стажу. Колішняя банкаўская працаўніца падлічыла, што ейная пенсія сярэдняя – 394 рублі. Хоць паводле падлікаў Міністэрства працы сярэдняя па краіне 545 рублёў. Гэтаксама паводле дзяржаўнай версіі працаўнікі толькі адсотак выдаткоўваюць у фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Яшчэ 35%, 29 з якіх ідзе на пенсіі, плоціць іхны наймальнік. Варта заўважыць, што апошні папросту не залічвае гэтыя грошы ў заробкі. Стало быть, я должна знать, где они будут работать, куда их вложили эти деньги. И я не знаю, что завтра. Вы видите, у нас нестабильная экономика, у нас нет нормальной фондовой биржи. А куда у нас в государстве можно вложить наши эти деньги? А браць самому банк ці фонд, як гэта робіцца ў шматлікіх дзяржавах свету, беларусам не даюць магчымасці. Замест гэтага ў новым годзе ў добраахвотным парадку прапанавана плаціць яшчэ да 10% зверху ад свайго заробку для назапашвальнай пенсіі. Працадаўца дадасць яшчэ 3%. Хотелось бы увидеть накопительный компонент из тех взносов, которые уже есть. Но, как я говорила, он, опять же, никаких проблем сегодня не решит и даже, наоборот, создаст новые. Да? Потому что если мы часть взносов сегодня потратим не на пенсии сегодняшние, а на накопление, то возникает вопрос, откуда платить сегодняшним пенсионерам. З 9 мільёнаў 400 тысячаў жыхароў Беларусі 2,5 мільёны пенсіянеры, за ўтрыманне якіх плоцяць працоўныя. Праблема ў тым, што такая сістэма эфектыўная толькі пры дэмаграфічным росце, якога ў Беларусі няма. У агульнай суме сацыяльных выдаткаў пенсіі займаюць больш за 8,5% адносна ВУП. Амаль як адукацыя і ахова здароўя разам узятыя, ці як даходы дзяржавы ад раздробнага гандлю. Пры гэтым жыць на пенсію і па магчымасці працаваць плануюць больш за 70% насельніцтва і толькі 16% на зберажэнне, показала апытанне цэнтру Бэрок. У нас многие поколения не сталкивались с тем, что их долгосрочное сбережение экспроприировались, сгорали, пропадали каким-то другим образом. Поэтому просто нет веры в такие способы. Люди платят узносы и чакаюць рэформы пенсійнай сістэмы, каб мець большыя і дыферэнцыяваныя пенсіі, згодна з якасцю працоўнага стажу. Причем ее надо усовершенствовать именно солидарную на сегодняшний день. И только когда немножко экономика подойдет к тому уровню, где уже можно было бы, лет 10-12 назад можно было бы начинать что-то делать. Но мы этот момент упустили.
На 22-й эканамічна няпэўны год бюджэт ФСА дэпутаты прынялі ў памеры амаль на 10% вышэйшым за сёлетні і пераконваюць, што ў гэтым запасе улічаныя ўсе рызыкі. Хоць толькі названая дзяржавою інфляцыя мае скласці 6%. Юлія Цяльпук, Белсат. Самы сапраўдны Санта, які жыве літаральна на палярным крузе, чакае гасцей. На яго на радзіму ў вёску Рованіеме, што ў Лапландыі едуць тысячы турыстаў. Святочны цуд для дзяцей і бацькоў у нашым наступным сюжэце. Санта, дакладней Ёлупукі, гэтак гучыць імя фінскага каляднага дзеда, у поўнай гатовасці сустракае гасцей. Разам са сваімі памочнікамі і эльфамі яны чытаюць лісты, якія Санту цягам года дасылалі людзі з усяго свету. Let's make this Christmas. Давайте зробім гэтае раство шчаслівым і запамінальным для ўсіх. Ад усяго сэрца зычу ўсім шчаслівых калядаў. Падчас пандэміі турыстычная сфера Фінляндыі, дзе месціцца Лапландыя, моцна пацярпела, але цяпер людзі вяртаюцца. Адзінае, пры сабе трэба мець пашпарт вакцынацыі. Мы просім усіх нашых гасцей прад'яўляць на стойцы рэгістрацыі пашпарт прышчэпкі, і пасля гэтага яны могуць свабодна браць удзел ва ўсіх імпрэзах. Але сёлетняя сітуацыя ўжо паказвае, турысты вяртаюцца. Паводле мясцовых турагенцтваў, сёлета колькасць наведванняў сядзібы Санты мае дасягнуць 80% ад дакаранавіруснага ўзроўню. Надзея Бельская, Белсат. Што чакае чыноўнікаў Лукашэнкі ў Новай Беларусі? Пра гэта ў размове Валера Руселек паразважае з юрыстам і прадстаўніком Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Міхаілам Кірлюком. Глядзіце ўжо праз імгненне. А выданне «Аб'ектыву» на гэтым завершанае. Зычу добрага вечара, да сустрэчы заўтра.